Чулі, 25 сакавіка ў Беларусі будуць урачыстасці. Так, вы пачулі ўсё правільна. Праўда, гэта не будзе маштабнае святкаванне, як было, напрыклад, у 2018 годзе. Тады ўлады дазволілі правядзенне канцэрта ў цэнтры Мінска пад нацыянальнымі сцягамі, а ва ўрачыстасцях узялі ўдзел каля 50 000 чалавек. Не, на жаль, з гэтага не будзе нічога. Дзень волі па-ранейшаму застаецца адной з найбольш ненавісных дат для Александра Лукашэнкі. Бо 25 сакавіка 107 гадоў таму паўстала першая нацыянальная беларуская дзяржава – Беларуская Народная Рэспубліка. А што ж тады за ўрачыстасці праводзяцца ў краіне? Тлумачэнне простае. Менавіта ў гэты дзень Александр Лукашенко ў 7-мы раз праводзіць сваю інаўгурацыю на прэзідэнцкую пасаду пасля так званых выбараў. Президентом Республики Беларусь избран... Справа ў тым, што 25 сакавіка акурат апошні дзень, калі паводле заканадаўства магчыма правесці гэтую працэдуру. Не, безумоўна, гэта можна было ажыццявіць і раней, але падобна такі выбар быў зроблены нездарма. Адны лічаць, што такім чынам Александр Лукашенко вырашыў паставіць тлустую кропку ў падзеях 2020 года і засведчыць сваю перамогу. Іншыя кажуць, што гэта такі тлусты тролінг. Гэта проста жаданне забраць у змагароў гэты дзень, акупаваны імі ўжо даўно, і вярнуць яе ў родную гавань. Але, якімі б не былі намеры ўладаў, было гэта простае супадзенне ці сапраўды жаданне паздзекавацца з важнай для многіх беларусаў даты? Толькі на нашу думку, да ўрачыстасцяў 25 сакавіка сапраўды варта прывыкаць, бо Дзень волі – гэта свята, якое раней ці пазней абавязкова будзе шырока адзначацца ў нашай краіне. Так што з Днём волі вас, даражэнькія беларускі і беларусы. І вас, Александр Григорьевич.